Больш за сотню дамоў засталося без электрычнасці праз цыклон Прыска. Джон Кол заявіў пра новы трэк вызвалення палітвязняў. Школьнікам павялічылі канікулы. Пра гэтыя ды іншыя навіны 23 жніўня апавяду ў найбліжэйшыя хвіліны. Моцны цыклон Прыска пакінуў людзей без святла. У выніку стыхіі, якая напярэдадні абрынулася на Беларусь, праблемы з электразабеспячэннем захоўваліся ў больш як 170 населеных пунктах. Гэткую інфармацыю станам на поўнач падалі ў Міністэрстве энергетыкі. Паводле ведомства, адмыслоўцы працягваюць працу ў кругладзённым рэжыме да поўнага развязання праблемы. Сваю статыстыку падалі ў Міністэрстве надзвычайных сітуацый. Паводле аператыўных звестак, напярэдадні моцны вецер з парывамі да 24 метраў за секунду пашкодзіў дахі жылых дамоў, ды адміністрацыйных будынкаў на Гарадзеншчыне і Меншчыне. Паваленыя дрэвы траўмавалі дваіх дзяцей. У Нясвіжы пацярпеў падлетак 2014 года нараджэння. Яго шпіталізавалі. А ў Мінскім раёне каля вёскі Маркаўшчына траўму атрымаў хлопчык 2016 года нараджэння. Яму надалі медычную дапамогу і скіравалі на амбулаторнае лячэнне. Агулам праз непагадзь МНС зафіксавала амаль 500 выпадкаў падзення дрэваў. На сёння сіноптыкі абвясцілі памаранчавы ўзровень небяспекі. Днём у мностве раёнаў на поўначы краіны чакаецца ўзмацненне ветру з парывамі да 15-20 метраў за секунду. Некаторых беларусаў стыхія напаткала пасярод вадаёмаў. Праз два такія выпадкі распавялі ў Міністэрстве надзвычайных сітуацый. Гэтак у Мядзельскім раёне дапамога спатрэбілася сужэнцам. Жанчына звярнулася да ратаўнікоў і паведаміла, што яна з мужам і сабакам на возеры Мядзель, а іхны човен пачало зносіць ветрам ад берагу. Самыя даць рады яны не змаглі. Працаўнікі МНС знайшлі сямейную пару з гадаванцам на выспе і адбуксавалі човен на бераг. А на возеры Лепельскае на Віцебшчыне ратавалі рыбакоў. Прадстаўнікі МНС пабачылі за 150 метраў ад берагу перавернуты човен, на якім сядзеў мужчына, а яшчэ двое былі побач у вадзе. Усім дапамаглі вярнуцца на сушу. Пасля рыбакі распавялі, што яшчэ днём захацелі павудзіць рыбу, аднак адпачынак ім сапсавалі моцны вецер і хвалі. Спецыяльны пасланнік прэзідэнта США ў Беларусі Джон Кол чакае новага буйнога вызвалення палітвязняў найбліжэйшым часам. Пра гэта амерыканскі палітык заявіў у інтэрв'ю выданню «Нью-Йорк Таймс». «Мяне матывуе магчымасць адчыняць дзверы», адзначыў Кол, маючы на ўвазе дзверы аўтамабіляў, якіх вывозяць вызваленых вязняў. Дакладных тэрмінаў і колькасці людзей, якія могуць выйсці на волю, Джон Кол не агучыў. Аднак падкрэсліў, што ягоная галоўная мэта – гэта свабода для ўсіх палітычных зняволеных. Кол таксама расказаў дэталі перамоваў з Александром Лукашэнкам, у якіх дасягнуць вынікаў амерыканцу дапамагае, цытата, «падкрэслена нефармальны стыль зносінаў». Спецпрадстаўнік прэзідэнта США некалькі разоў наведваў Менск, пасля чаго ўлады вызвалялі палітвязняў. Гэтак 19 сакавіка на волю выйшлі больш за 2000 асобаў. Чарговы візіт у Беларусь Кол планаваў на травень, аднак паездка так і не адбылася. Чарговая атака на лагістычны цэнтр Азону ў Расіі. Пад удар беспілотнікаў трапіў хаб у Арэнбургу. Пачаўся пажар. У кампаніі паведамілі, што эвакуявалі больш за 300 працаўнікоў. Папярэдне пацярпелых сярод іх няма. Міністэрства абароны ўкраіны абвясціла пра пачатак сістэматычных атакаў на лагістычныя аб'екты расійскага маркетплейсу «Азон». У ведамстве заявілі, у хабах гэтай кампаніі, як і ў Альберес, захоўваюцца тавары падвойнага прызначэння. Таму удары па іх маюць ускладніць ваенную лагістыку і нанесці страты эканоміцы Расіі. Напярэдадні пасля налёту дронаў адбыўся пажар у лагістычным цэнтры Азону ў Чапаеўску ў Самарскай вобласці. Раней украінскія БПЛА атакавалі больш за 20 лагістычных аб'ектаў у Альберес. У выніку пацярпелі тавары, у тым ліку беларускіх прадаўцоў, прынамсі Белвесту і Модуму. Смяротная аварыя адбылася ў Магілёве напярэдадні о 9 вечара. На Віцебскім праспекце 60-гадовы мужчына не даў рады кіраванню. Выехаў за межы праезнай часткі і урэзаўся ў асвятляльны слуп, паведамілі ў абласной міліцыі. Ад удару аўтамабіль перакуліўся. У выніку кіроўца загінуў на месцы. Паводле папярэдняй інфармацыі, падчас аварыі аўтамабіліст не быў прышчэплены рамнём бяспекі. На месцы інцыдэнту працавалі следчыя. Прычыны і абставіны трагедыі цяпер высвятляюць адмыслоўцы.
У Беларусі імкліва расце колькасць аўтамабіляў. Цяпер па дарогах краіны ездзіць мінімум 65 тысяч такіх электронных машынаў. Гэта амаль удвая больш, чымся ў жніўні летась, цытуе дзяржаўная кампанія «Белта» міністра энергетыкі Дзяніса Марозава. Чыноўнік распавёў і пра развіццё інфраструктуры. Гэтак сёлета дадалося каля 500 зарадных станцыяў. Цяпер іх больш за 2700. Цягам 4 гадоў улады плануюць павялічыць гэту колькасць да 15 тысячаў, а лік электракараў да 300 тысячаў. Новыя станцыі плануюць размяшчаць не толькі ў гарадах, але і ўздоўж папулярных аўтамабільных трасаў. Цяпер жа такія станцыі працуюць амаль на ўсіх запраўках Беларусьнафты. Але гэта недастаткова, таму чыноўнікі хочуць прыцягнуць да ўсталявання хуткіх і звышхуткіх зарадак прыватнай кампаніі. Пераход на экалагічныя аўтамабілі дапаможа скараціць спажыванне паліва, а значыць і валютныя выдаткі краіны. Яшчэ не скончыліся адныя канікулы, а бацькоў школьнікаў ужо здзівілі тэрміны будучых вакацыяў. Адзін з беларусаў пацікавіўся ў міністэрстве адукацыі, ці не давядзецца вучням адпрацоўваць дадатковыя дні канікулаў зімою, бо на лета школьнікі вернуцца за партай не 8 студзеня, як звычайна, а 11. У ведамстве запэўнілі, што ніякіх адпрацовак не плануецца. А вось ці будзе гэтая захада працягнутая і надалей, чыноўнікі не адказалі. У новым навучальным годзе большасць школьнікаў будзе адпачываць 125 дзён. Гэтак восеньскія канікулы пройдуць з 1 да 8 лістапада. Зімовыя пачнуцца 25 снежня. Увесну школьнікі будуць адпачываць з 21 да 28 сакавіка, а ўлетку, як заўсёды, з 1 чэрвеня да 31 жніўня. Для першых і другіх класаў, а таксама трэціх класаў для дзяцей з асаблівымі патрэбамі прадугледжаныя дадатковыя вакацыі з 15 да 21 лютага. Гістарычныя віктарыны, масавыя забегі і канцэрт з аніматарамі і стэндаперамі. У Наваградку апошні дзень фестывалю «Выцінанка, выбіванка, ажурны кот». У першы дзень фестывалю гасцей чакалі традыцыйны рыцарскі турнір і навінка – бал пад адкрытым небам з удзелам сімфанічнага аркестру. Другі дзень адзначыўся канцэртам зорак беларускай і расійскай эстрады. Гэтак вядоўцам імпрэзы быў расійскі актор Дмітрый Колчын, а хэдлайнерам шоу быў Вадзім Самойлаў, былы удзельнік гурта Агата Крысці, вядомы сваім падтрыманнем Пуціна і вайны супраць Украіны. Як заўважыла выданне «Салідарнасць», такі фармат адрозніваецца ад фестывалю сярэднявечнай культуры, якія праходзілі на пачатку 2000-х. Тады імпрэза збірала дзесяткі тысяч гасцей з усяго свету. А на сцэне выступалі музыкі не толькі з Беларусі і Расіі, але і з Польшчы, Літвы ды Украіны. І ў канцы выдання зноў пра надвор'е. Фінал лета – гэта час нястойлівых атмасферных умоваў. Паводле сіноптыка Дмітрыя Рабова, у апошні тыдзень жніўня беларусаў чакае рэзкая змена надвор'я, што можа выклікаць лакальныя катаклізмы. У панядзелак і аўторак пройдуць кароткатэрміновыя дажджы, месцамі навальніцы. Паветра прагрэецца да плюс 25 градусаў. У сераду 26 жніўня ападкі спыняцца. У чацвер і пятніцу пераважна будзе суха і сонечна. На захадзе краіны слупок тэрмометра падымецца да плюс 30 градусаў. 29 жніўня ў суботу цяпло захаваецца, а вось ужо ў нядзелю зменіцца на дажджы, месцамі залевы і навальніцы. Пра асноўныя падзеі тыдня распавядуць мае калегі ў эфіры нядзельнай студыі Белсат о 19 гадзіне. Заклікаю падпісвацца на нашы сацыяльныя сеткі, а таксама, калі для вас гэта бяспечна, паставіць лайк і пракаментаваць гэтае выданне ў Ютубе. Так вы падтрымаеце нашу працу і дапаможаце распаўсюду незалежнай інфармацыі. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.